С вами Радио Свобода, и я, Юрий Дракохруст, и мой коллега Сергей Навунчик. Сергей, привитание. Привитание. Сегодня мы поговорим про разные сюжеты. Пачнем з беларуска-расійскіх адносінаў. Ну вот на мінулым тыдні скончыліся беларуска-расійскія вучэнні, славянскае братэрства, даволі вялікі кантынгент расейцаў прыехаў, каля 1000 чалавек. Ну вот это як бы увасабленне таго, пра што Лукашенко з Пуціным дамаўляліся ў Сочи, што зараз гэтыя вучэнні будуць даволі маштабныя і даволі частыя. Але вот варта засяродзіцца на яшчэ адным сюжэце, які таксама абмяркоўвалі Лукашенко і Пуцін у Сочи, гэта канстытуцыйная рэформа. Лукашенко пра гэта казаў дзесьці праз тыдзень пасля выбараў. Ну і Расія ўвесь час як бы на гэта націскае, падціскае пра тое, што да, вот хорошо бы было, каб это такая вот рэформа адбылася. І, дарэчы, упершыню дзесьці ў жніўні ад Пуціна прагучала, што выніку этой рэформы Лукашенко сыдзе. Будуць дэтэрміновыя парламенцкія і прэзідэнцкія выбары. Беларусь прадставіла нейкі план этой рэформы ў АБСЕ, ну і ў Маскву адпаведна. Вось, потым была эта сустрэча ў Сочи, калі Лукашенко тады пацвердзіў, таксама, так сказаць, скрозь зубы сказаў, што ну да, вот будзем рэформу рабіць, так сказаць, і будуць выбары. Але уже пасля этой сустрэчы з Пуціным в Сочи Лукашенко склікаў жаночы форум і на ім сказаў, што ну да, рэформа, но выбары у нас будуць по Конституцыі. Тут так двухсэнсоўна сказано. По той Конституцыі, якая будзе, і якая, магчыма, абнуліць тэрмін і як бы абвесціць дэтэрміновыя выбары, ці, ну, по той Конституции, по якой вот зараз, якая и зараз есть, это значит 2025 год. И тогда все эти кремлевские сподзевы на то, что как-то они так вот хитро Лукашенко, так сказать, там приберут, ці не зусім приберут, а зробить кшталту Назарбаевым, вот так сказать, там, при неким іншым президенте. Вот, Сергей, як вы оцениваете вот ввогуле вот этот весь сюжет? Лукашенко падмане Пуціна, ці можа уже падмануў вот гэтай сваёй заявай на жаночым форуме? Ну, мы не ведаем, што канкрэтна гаварыў Лукашенко на сустрэчы з Пуціным, што ён яму абяцаў. Выглядае, што так, з таго, што вы, Юра, сказалі, гэта была нейкая канстытуцыйная рэформа, і, напэўна, гэта мелася на ўвазе, што гэта рэформа будзе ісці даволі шпарка, вот цягам, можа быць, ну, ён называе 2 гады, можа быць, хутчэй. Пуцін, безумоўна, як і любы іншы, разумее, што ніякай хуткасці такой, так сказаць, больш хутка это зрабіць абсалютна немагчыма. Але у вось катэгорыях падмануў ці не падмануў тут цяжка казаць, таму што глобальна, конечно, можна сказаць, што ніяк Лукашенко нікога не падмануў, таму што пра канстытуцыйную рэформу Лукашенко гаварыў, ну, ўжо больш як год. І нават гучалі цэлыя версіі, у нас былі і перадачы адмысловыя, і праскі акцэнт, і іншыя аналітычныя перадачы на прадмет таго, што будзе выніку канстытуцыйнай рэформы. Ну, вот, напрыклад, год назад магу сказаць, што я выказваў такое меркаванне, што, відаць, галоўная мэта Лукашэнкі – гэта увесці пасаду віцэ-прэзідэнта, які б абіраўся парламентам так званым, ну, ці абодвума палатамі так званага парламента, што фармальна выглядала б як павышэнне паўнамоцтваў парламента, але пры гэтым адназначна кандыдатура гэтага віцэ-прэзідэнта была б адна – Віктор Лукашенко. І такім чынам ён перадаў бы уладу Віктору Лукашенку. За Лукашенку, за малодшага Лукашенку, за Віктора народ бы, напэўна, мог бы і не прагаласаваць, хутчэй за ўсё.
Хаця мог бы і прагаласаваць, я маю на ўвазе, напісалі б яму пэўную лічбу. Вот там, напэўна, былі нейкія спрэчкі, ці рабіць усенародныя выбары, ці рабіць выбары ў парламенце. Але пасля жніўня ўжо абсолютна ясна, што ні пра якога Віктара Лукашэнку казаць нельга, як і вельмі праблематычна казаць пра пераемніка Лукашэнка. Таму вось у плане таго, што канстытуцыйная рэформа будзе, напэўна, Лукашэнка Пуціна не падмануў. І там, дзе 2 гады, там і 5 гадоў. Гэта можа зацягнуцца. Іншая справа, што і адзін, і другі варыянт, і 2 гады, і 5 гадоў цалкам задавальнялі б Пуціна ў тым плане, што змена Лукашэнкі адбылася б не ў выніку народнай рэвалюцыі, не ў выніку вось гэтых пратэстаў, гэтых 100-200 тысячных маршаў, якія адбываюцца, бо для Крамля, для самого Пуціна гэта было б вельмі страшна, паколькі паказала б, што вось такім народным уздымам можа гэта ўлада змяніцца, і тое, што зараз адбываецца ў Хабараўску, магло б дакаціцца і да Масквы. Таму, конечно, тут іх інтарэсы сышліся. Калі ж прыняць як рабочую гіпотэзу версію тую, што у жніўні захад, калектыўны захад, як вот зараз прынята казаць, вуснамі Макрона прапанаваў Пуціну взяць патранаж над Беларусю, у тым сэнсе, што калі вы лічыце гэта зона вашых інтарэсаў, тады, калі ласка, наведзіце там парадак у тым плане, каб не было гэтых жудасных катаванняў, каб не было страляніны на вуліцах, все ж таки еўрапейская краіна, і ведаючы стаўленне асабістае Пуціна да Лукашэнкі, і Пуцін быў бы зацікаўлены, безумоўна, у тым, каб Лукашэнку, напрыклад, змясціць, і Пуцін, скажем, дамагаўся, мягкімі, скажем так, у аксамітных пяльчатках жалезнай хваткай Лукашэнку адкруціць галаву, палітычна маю на ўвазе, не ў літаральным сэнсе. І Лукашенко, можа быць, на гэта ўсё пагадзіўся, то, конечно, приехавший, долетевший до Минску, я думаю, что, так сказать, самолет не выпустив шасси, як Лукашенко уже перадумаў, калі ён сапраўды быў шчыры, даваў такія увогуле Пуціну абяцанні. Таму, як бы то ни было, я перакананы абсолютно глыбока, што Лукашенко сыходзіць не збіраецца з пасады, той, якую ён займае, ён разлічвае прабыць на ёй столькі, колькі, як ён кажа, адмерана яму Канстытуцыя, гэта 5 гадоў. Іншая справа, што у Пуціна, у Кремля, конечно, абсолютно свае тут інтарэсы. Вось пакуль Лукашенко знаходзіцца ў такім няпэўным стане, пакуль ён, я маю на ўвазе, непэўным у плане адносін з Захадам, і эканамічна гэта ўсё больш бачна, то, конечно, яны выціснуць з яго ўсё, што можна. І ў плане інтэграцыі, і ў плане прыватызацыі найбольш для іх салодкай беларускай маёмасці. Іншая справа, што, відаць, падпісанне тых дакументаў, на якія Пуцін разлічваў, аслабіўшы Лукашэнку, зараз ужо не будзе ўспрымацца так, як бы гэта ўспрымалася, яшчэ 3 месяцы назад. Зараз ужо Лукашенко нелегітымны не толькі ў вачах Захаду, але ён нелегітымны ў вачах беларускага народа, это самае важнае, і все гэтыя пагадненні, якія будуць падпісаны, ён можа падпісаць, ніякай праблемы тут не будзе, але яны проста не будуць прызнаны. Але вот это ўжо той выпадак, калі сваё слова сказаў беларускі народ. Сергей, а зараз вот про народ, якраз про, так бы мовіць, характар беларускіх пратэстаў, якія абмяркоўваюцца і ў самой Беларусі, і за яе межамі. Вот можна прыгадаць публікацыю расійскага палітолага, які працуе ў Лондоне, Владимира Пастухова, про тое, што як бы беларуская рэвалюцыя прайграла, гандзізм у Беларусі прайграў. Тут можна прыгадаць многа выступаў, меркаванняў, скажем, украінцаў, якія кажуць, што што ж вот вы, беларусы, там тапачкі здымаеце, што ж это за пратэст, як жа ён так выйграе. Вот ёсць такі расійскі таксама журналіст Аркадь Бабченко, які ўвесь час вот таксама піша про тое, што такой пратэст ніколі не можа перамагчы, і
вы уже проиграли. Калі вы толькі не возьметеся не будете практыкаваць нейкія больш рашучыя дзеянні. Ну а многія, асабліва ў Беларусі, асабліва з тых людзей, якія заангажаваныя в гэтыя пратэсты, яны на это пярэчаць. Яны кажуць, што можна і так, можна і такім чынам ўсё роўна перамагчы. Акрамя таго, калі народ не гатовы і не хоча і не збіраецца пераходзіць да нейкіх іншых больш рашучых дзеянняў, тым больш што беларуская рэчаіснасць паказвае, чаго каштуюць нават ты дзеянні, якія адбываюцца, а чаго могуць каштаваць больш жорсткія дзеянні, таксама не цяжка спрагназаваць. Гэтая спрэчка, напэўна, яна яшчэ доўга будзе працягвацца. Як вы лічыце, якая ваша думка на гэты конт? Юра, вы, я думаю, не выпадкова пачалі з прыкладаў з нашых паўднёвых суседзяў. Я маю на увазе тыя, іх нават можна назваць сапраўды папрокамі, тыя папрокі ці парады, калі казаць больш мякка, ці калі казаць больш жорстка незадаволенасць, якую выказваюць украінскія публіцысты, аналітыкі, і не толькі публіцысты, аналітыкі, і калі прасачыць па сацыяльных сетках, у дыскусіях гэта вельмі так выразна гучыць, што мы б праігралі, мы б не перамаглі, пішуць некаторыя украінцы, калі б мы так проста выходзілі, там 100, 200 тысяч, 100, 200 тысяч мірна, а не палілі пакрышкі, не, там, так сказаць, жорстка не супраціўляліся і не нападалі на гэты беркут і гэтак далей. Мы б не перамаглі. Тут ім можна было б задаць пытанне, а што вы лічыце перамогай? Вы кажаце, што вы б не перамаглі, а што вы лічыце, што вы перамаглі, спыталі б у іх некаторыя, страціць у выніку гэтага Крым і фактычна яшчэ некалькі, скажем так, адзін вялікі рэгіён Донбас фактычна страціць з-пад свайго контролю, з-пад контролю Кіеву. Гэта што, перамога? Это страціць частку тэрыторыі. У любым падручніку гісторыі страта часткі тэрыторыі гэта ніяк абсалютна не перамога. Ніяк гэта не перамога. І я ведаю выпадкі, калі і прыхільнікі, актыўныя прыхільнікі Майдана, а Майдан я ўспрымаю ў станоўчым кантэксце, гэта Майдан, это калі народ выйшаў выказваць сваю волю, я гэта так разумею. Дык тыя, хто быў прыхільнікам, зацятым прыхільнікам Майдана, потым казаў, што калі б адкруціць назад і паставіць на шалі з аднаго боку Крым, Донбас, гэтыя ахвяры, а з другога боку пераабранне Януковіча, ці там не падпісанне гэтых дакументаў з еўразвязам, дык не, хай застаўся б Майдан, хай застаўся б Донбас, і хай бы застаўся ў нас Крым, але так сказаць, без гэтай перамогі, у выніку якой зараз на пасадзе прэзідэнта чалавек, які далёка не ўсіх у украінскім грамадстве, украінскім народзе задавальняе. А яны б, у сваю чаргу, украінцы, адказалі б на гэта так. Так, мы страцілі тэрыторыі, але украінскае грамадства стала прынцыпова іншым. Нацыя аб'ядналася, нацыя скансалідавалася, нацыя ўжо ніколі не пойдзе ў Расію. Дык я скажу, што тое ж самае можна сказаць пра цяперашнюю Беларусь праз больш як месяц пасля так званых выбараў. Нацыя аб'ядналася, нацыя скансалідавалася, і я ўжо зараз абсалютна перакананы, 2-3 месяцы назад у мяне такого пераканання, вы ведаеце, не было, што цяпер ужо вельмі цяжка будзе зацягнуць беларусаў у Расію. Таму гэта калі казаць пра глобальныя рэчы, пра перамогу ў такім кантэксце далёкім. Калі ж казаць тэхналагічна пра гэтую рэвалюцыю, як мы гэта называем, яшчэ не вечар, яшчэ до конца года застаецца, дай Бог памяці палічыць колькі, 3 месяцы, так? Значыць, все яшчэ можа адбыцца. Мінімальна, што зрабілі гэтыя пратэсты, гэтыя вулічныя, мірныя менавіта пратэсты, гэта тое у прававым сэнсе, што яны паказалі, што Лукашенко нелегітымны, вымусілі Захад
прызнаць яго нелегітымным. Давайте будем лічыць ад зваротнага. Давайте уявім, што 9 числа на вуліцы выйшло там, 1500 чалавек, пастаялі, іх нават, можа, не разогнали. Как в 2015 году. Так. На завтра все, абсолютно маете рацию, на завтра все было тихо, там Тихановская, ці хтосьці там заявляе там про нелегітимність Лукашенко, ну так і ранее заявляли, і Козулін заявляв, і Некляєв заявляв, там і хтось інший, ну, все. Але зараз не, зараз Захад абсолютно заявляе про нелегітимність Лукашенко. А гэта означае, что Лукашенко можа подписывать об'яднання хоть с Альфой Центаврой, хоть с, я не ведаю, с Конго, хоть с Гваделупой. Признано гэта ніяк не будзе. Это одно. А другое, что сапраўды нация показала, что яна ёсць палітычны суб'ект. Вот такого не было нават у 91-м гістарычным годзе, калі была адноўленая незалежнасць, была вельмі актыўная частка грамадства, якая выявляла волю пакаленняў беларускага народа, але у цэлым насельніцтва, ну, большасць насельніцтва была пасіўная. Зараз можна сказаць, што большасць насельніцтва так ці інакш актыўная, так, далёка не все ходзяць, але абсалютна большасць на баку. І заходнія палітыкі, якія вось на гэта глядзяць, той же самы Макрон, те ж самае, там Меркель і іншыя, яны цудоўна разумеюць, што калі цягам 1,5 месяцаў на вуліцы выходзіць штотыдзень 100-150 тысяч чалавек, это адназначна даверу да лідара краіны абсалютна няма. І выходзяць яны не як жоўтыя жылеты там наконт пенсіі, наконт падаткаў, нейкіх тых сацыяльных момантаў, а выходзяць яны толькі з адной мэтай памяняць уладу. Вот гэта і тое, што яны хочуць памяняць уладу, гэта якраз і сведчыць, што гэтая улада гэтым народам, я маю на увазе не гэтымі 100 тысячамі, а вот менавіта гэтым народам легітымна не прызнаецца. Ну, и я хотел бы провести уже, коли, так сказать, про аргументы украинских коллегов, то их опыты довольно разностайные. Так, есть Майдан, все его памятуют 13-14 году, где как бы вот это, как бы, где вот этот силовый складник, и он был довольно значным, зразумела, особливо на его наприканцы, але у них есть досвід першого Майдану. Чаму як бы яны беларусаў вучаць? Ну вот тады ну гвалту в принципе не было. Так, было некая, так сказать, там толканіна, цяганіна, блокаванне магчыма каких-то камунікацый, але гвалту не было тады. І Майдан перамог без гвалту. І ситуация тады была больш падобная на цяперашнюю беларускую, то есть вот как бы кризис, конфликт легітимнасцяў, хто каго як бы насамрэч абралі, хто насамрэч абраны. І в этом сэнсе, ну, что называется, як вы сказали слушна, яшчэ не вечар. Скажем, дарэчы, той же другі Майдан, ён прастаяў 3 месяцы, і не праз 3 месяцы, не праз месяц Янукович збег. То есть вот это супрацьстаянне, оно може доўжыцца доўга, а потым, ну, вот як бы штосьці ламаецца ва ўладнай сістэме, яна, таму што, ну, вот зараз, скажем, і ўладны апарат, і ОМОН, ну, это люди под тиском, это люди, что называется, под напружением. Так, можно сказать, великое напружение, там, бить людей, хапать людей, да, напружение. И коли это весь час надо этим заниматься, а их там не миллион, той же ОМОН весь 1500 на краину, ну, это их выматывает. Плюс к тому, Юра, так сказать, они же люди, так сказать, они же не с Марса сюда прилетели. Яны жывуць в сваёй краіне, ім люди гавораць, да что ты, Ваня, так сказать, робишь, что ж ты творишь, день, 2, 3, 5. Ну и это тисне. Кто-то этому может супрацьстаять, а кому-то вот уже
и ніяк. И в этом сенсе казать, что все уже скончилось, а тем больше, что кольки уже этих прогнозов было. О, все, больше никто не выйдет. Ну, приходят выходные, и выходят Юра, вот абсолютно. И тут скоро 100 тысяч. Мгм. Я еще вот, я учора, калі слухав і глядзеў стрым Белсату, то там хтось із журналістаў казаў, ну вот каля стэлы сабралася 500, ну, 1000 чалавек, ну вот, значит, ну, конечно, дождь, тут ясно. Вот потым падышла одна колонна, другая колонна и больше. Але я еще хочу, каб мы не забываліся про одну рэч. Вы на пачатку про яе одной фразы сказали, что мы себе можем уявить, что было б, калі б пачалі, ну, вот так, як раюць нам наши украинские сябры, там не просто нават жорстка супраціўляцца, а нападать и мочить ОМОН, что называется. Я причем думаю, что вось сярод тых, хто выходзіць на мирные протесты, дастаткова хапае тых, хто мог бы гэта ОМОН замочить. Ну, пригадаем, что там ідзе колонна спартоўцаў, там есть чемпионы по борьбе, по боксе, по силовых видах спорту, и не только. Идут люди, так сказать, сдалека может быть, не аматары, як мы кажем, Бадлера и Шопенгауэра, але якія закаленные у бойках дворовых, там, район на район, и они могли бы, конечно, что называется, надавать этому ОМОНу. Але вот что было б? Мы повинны заўсёды памятаць две рэчы. Что калі б не падтрымка Кремля, калі б не падтрымка Путина вот тады у сярэдзіне жнівня и далей, то я думаю, я вот гэтым перакананы нават не на 99, а на 100%, сёння Лукашэнкі на пасадзе кіраўніка дзяржавы не было. Гэта адназначна. Была перамога, тут просто я не сумняюся. А другое, ён абсолютно ясно, я маю на увазе Путин, абсолютно ясно сказал, что будут уведены войски российские у Беларусь, ну, на просьбу, як ён лічыць, легітымнага кіраўніка краіны Лукашэнкі, будуць уведзены войскі у выпадку беспарадкаў, нават назваў перакульвання аўтамабіляў. То бок вот нават гэтага было б дастаткова. І як зрэагаваў на гэта Захад? Што Захад сказаў, ясна, тады мы вывозім, значыць, 4 танковые корпусы до мяжы, значит, Беларуси, там десантные батальоны вывозим. Не, Захад гэтага не сказал, да ён не может сказать, бо Беларусь не член НАТО. Калі Путин сказал такое дачыненне до Литвы, Латвии, Эстонии, так, это было бы сказано, это было бы зроблено. Дачыненне до Беларуси только яны могли выказать, что и зрабілі глубокую занепокоенность. И на гэтым кропка. И я бы сказал, что тут беларусы, якія выходзяць, и тыя, ну и лидеры, якія, так сказать, выявляются, я маю на увазе Ціхановскую и координацыйную раду, хоть, скажем, у меня довольно шмат, я мог бы выказать до их претензий, але вот тут выявляется абсолютно здоровый, абсолютно цвярозы разлік, абсолютно адказнае разуменне во всіх. Найперш, конечно, у людей, бо ім цяжэй гэта рабіць, чым палітычным лідарам, разуменне вот гэтай складанай сітуацыі и здольность прилічыць кроки на 2 крока, может быть, и на 3 кроки наперед. И это, конечно, ну, это вельмі добра. Ну и так, в этом смысле то, что вот вы сказали, пригадали Крым. Ну, Крым это было просто полное порушение как бы всех международных правил, всех международных норм. А относно Беларуси, Беларусь союзник России, и в этом смысле у межах союзных обязательств, ну, по сутнасці это таксама было бы парушэннем, але фармальна паводле літары, ну, прынамсі, больш было падставаў, і я думаю, што ў многіх беларусаў, акрамя ўсяго іншага, як бы ў падкорцы сядзіць вот этот досвед Украіны, і яны разумеюць, што спачатку, ну, тут, як бы сказал, я б сказаў два моманты. Один момант, это што при таким больш рашучым, назовем его так, сценарии, пачне страляць Лукашенко. Он не здарма прыгадваў падчас выбарчай кампаніі, прыгадваў Андыжан і сам бегаў з аўтаматам. Дык ён уже стрелял. Он уже, ну не он, а я ягоныя маю на людзі ўжо увазе стреляли. страляць так, як в Андыжане, калі не на адзінкі ахвяры ідут, а, як бы мовіць, веерам. Вот. А другое, это чаго беларусы, што беларусы адчуваюць, это што будзе страляць Путин.
это будет, что будет стрелять Путин, и придут просто, так сказать, іншие войски, іншие силы, которые так само тут, так сказать, особливо шкадаваць чужих не будут. И нарэшце, Сергей, вот я хотел бы напрыканцы пару слов сказать вот про тему, вы уже ее закранули, про тему лідарства. Хто ж вот кіруе беларускім пратэстам? Это цяжка як бы вызначыць, потому что, ну вот калі быў, скажем, Майдан, першы Майдан, вот там все было выразна зразумела. Вот Ющенко, вот Тимошенко, вот они як бы, они и символы, они и лидеры, они и как бы организаторы. Вот. А в белорусских протестах это вот как бы разведено. Вот есть Тихановская, вот вчера как бы ее инаугурация отбылась, але яна не указывает, идите сюды, вот сегодня мы робим тое, завтра мы робим сёе, вот, это робят другие люди. Вот, координационная рада, ну, полова, коли брать, скажем, президиум, частка за мяжой, частка в турме, то як бы таксама з турмы не асабліва пакіруеш. Вось. Так вот, як это сапраўды вот цяжка знайсці какой-то гістарычны прэцэдэнт, калі б вот як бы пратэст, ну, понятно, такая прыгожая метафора, что вот народ сам организовывается, народ сам свой лидер, вот, но это все-таки метафора. А вот як это все-таки организовано? Причем, ну, ведаете, я вот размаўляў как-то, удзельнічаў в передаче, и там грузинский эксперт мне казал, что вот надо вам, значит, чтобы там лидеры были, вот как у нас в 2003 году революция ружаў. Я ему кажу, ведаете, калі б у вас, значит, до выборов Шеварнадзе меў магчымасць і силу посадить Бурджанадзе, Жванію и Саакашвили, да, то як бы про якіх лідараў бы вы тады говорили, ну, у нас-то вот так это отбылось. Так вот, все ж таки мое пытанне, вот хто кіруе беларускім пратэстам? Сапраўды, і складаныя, цікавыя пытанні, і адказ на яго я б зараз бы не асмеліўся неяк катэгарычна даваць. Ну, тэхнічна, вот, скажем, афіцыйныя ўлады заявляюць пра нейкія там з нейкіх куклаводаў, там, тэлеграм-каналаў. Ну, што значыць тэлеграм-каналы? Зараз ёсць нават дваравыя, мікрараённыя тэлеграм-каналы, тэлеграм-чаты, і просто функцыі, як у пачатку 90-х гадоў ці ў канцы 80-х, скажем, рабілі, ну, я прыгадываю уласны наш досвед, рабілі суполкі БНФ, там друкавалі улёткі, недзе на рататары, ці нават на друкарскіх машынках, там праз 10 закладак, і разносілі па пад'ездах, па кватэрах. Ну, вот зараз гэтыя функцыі выконваюць, так сказаць, з тэлеграм-каналу. Ну, дзякуй Богу, 21 стагоддзі жывем. Таксама, вот вы уже сказали, что Светлана Тихановская, я не чул, во всякім разе, может быть, я не все ведаю, але думаю, что не было ніякай такой ад яе заявы, что вот с такого-то числа там вы павінны прыйсці туды. Так яна выказывалася ў падтрымку пэўных, так сказать, акцый, безумоўна. Координаційная рада, вы уже сказали, что при тым, что вот з аднаго боку, здавалася бы, можна ім там прэтэнзій па розных іншых справах, а з другой, я маю на увазе, ну, выказваюцца такія аналітыкамі, так сказать, меркаванні, але з другого боку, ну, якія могуць быць прэтэнзіі, калі фактычна вся координаційная рада изоляваная, частка за кратамі, частка вымушанай міграцыі, скажем так, ну, у замежжы знаходзіцца толькі з прэзідыума адна Светлана Алексеевич, ну, дзякуй Богу, у кагосьці там в КГБ хапіла у гэтых аналітыкаў розуму, што мінусы, калі яе там... Яшчэ выйшаў з турмы Дылеўскі. Так. Ён таксама... Так, ён член прэзідыума. Так? Да. Ён член... Ну, я вот... Значит, я забыў, што ён член прэзідыума, ён так член координацыйнай рады. Ну, і ёсць і іншае. То бок, улада просто показала, што тут дзейнічае жорстка. Ніякага параўнання з Грузіяй, калі Саакашвили со сваімі паплечнікамі заходзіў в залю парламента, падыходзіў да Шеварнадзе і казаў: Эдуард Амбросович, пакіньце, так сказаць, не было. Ну, паспрабавалі б нейкія лідары зараз зайсці у, напрыклад, тую залю, дзе рабіў Лукашенко гэтую квазі-інаўгурацыю. Ну, мы ведаем, што не прасунуліся нават далей бы
гэтая агароджа перад палацам незалежнасці, тое ж самае датычна і дома ўрады і гэтак далей. Тут просто абсолютно ніякіх параўнанняў няма. Вось я думаю, што ёсць толькі, можна казаць не пра кіраўніцтва, а пра пэўную каардынацыю дзеянняў, бо вот самае галоўнае, што зараз адбываецца на вуліцах Беларусі, і нават не гарадоў, а нават у вёсках, асабліва мы гэта бачылі адразу ў жніўні, гэта тое, што людзі не здаюцца, што яны гатовыя засведчваць сваю прысутнасць. Я вот неяк пачаў быў, ведаеце, Юра, пісаць тэкст такі, што вот, ну, як стары, так сказать, ветэран дэмакратычнага руху там на пачатку 90-х гадоў, што вот кожны наш мітынг там, значыць, там па 30, па 40 тысяч чалавек былі выступоўцы, былі дакладна пралічаныя, хто за кім выступае, была рэзалюцыя, быў такі моцны фінал, пра яго пісалі потым журналісты, што там мітынг запатрабаваў скасаваць, скажем, пагадненні з Расіі, ці там запатрабаваў адстаўкі там Кебіча і гэтак далей, а потым падумаў, ну, а уласна кажучы, вот што зараз гэтыя людзі, ну што, прынялі б рэзалюцыю Лукашенко в адстаўку, дык гэта і так. Не трэба гэтага насамрэч. Вот зараз гэтага сапраўды, напэўна, не трэба. Кінуў я пісаць гэты свой тэкст, бо робіцца самае галоўнае, што яны робяць, яны выходзяць і вот сваёй прысутнасцю, сваёй фізічнай прысутнасцю гэтай калоны у дзесяткі тысяч, у 100 тысяч чалавек паказваюць, што яны патрабуюць адстаўкі Лукашэнкі, што яны не згодныя з гэтай сітуацыяй, якая ёсць, і яны актыўна не згодныя. Всё. Вот на гэтым проста абсалютна, так сказаць, дастаткова. Цяжка казаць пра каардынацыйны савет, бо ён сапраўды фактычна разагнаны, можна так сказаць. Што датычна Святланы Ціхановскай, я думаю, што яна добра выконвае вот функцыю такога, ну, прадстаўніка вот гэтых людзей, якія не пагадзіліся з фальсіфікацыяй выбараў, якія захацелі звацца беларусамі на, вот сёння менавіта на міжнародным узроўні. Вот я уже прыводзіў гэтае параўнанне, калі, скажем, Рада БНР з'яўляецца легітымным, ну, прадстаўніком, так сказать, ну, гістарычнай легітымнасці права беларускага народа на незалежнасць, на суверэннасць, то вот Ціхановская, она просто ёсць сімвалам вот гэтага цяперашняга пратэсту супраць папрання законаў, супраць вот цяпер ужо гэтага гвалту. І вот на гэтым узроўні яна сваю ролю, я вот лічу, яна выконвае добра. Вот гэтыя сустрэчы, якія яна праводзіць, удзел у розных самітах еўрапейскіх, просто у мяне абсолютно няма ніякіх прэтэнзій. Ну, так, скажем, я мог бы быть, я не згодна з нейкімі ацэнкамі, напрыклад, са спадзяваннямі на ролю, там, станоўчую ролю Пуціна ці Крамля, якую яны могуць адыграць. Ну, я абсолютно перакананы, што ніколі яны не будуць адыгрываць станоўчую ролі, ну, яна лічыць інакш, ну, это яе права. Добра, дзякуй вялікі, Сергей. Я думаю, што мы яшчэ вернемся да абмеркавання ўсіх гэтых сюжэтаў, а за тым, як яны будуць развівацца, глядзіце на канале, на YouTube-канале Свабоды і у Telegram-канале Свабоды. Да пабачэння. Всяго добрага.